Слава Иисусу Христу! Слава навеки! Дорогие браты, сестры, сябры, мы почули початок 9 розділа, і перед тим, як розважити цуд оздоровлення спаралізованого, давайте приглядимося, як звичайно, до контексту. Контекстом з'являються 8 і 9 розділ Євангелія подводле Матвея, де Ісус чинить різні цуди. І ось це цудо, про яке ми тільки що прочитали, його попереджують інші два цуди. Про те, як Ісус утихомирив море, Генесарецьке озеро, а другий цуд – це коли Він виганяє з опантаних демонів у свиней. І ці два цуди, вони, як ми вже з вами розважали, свідчать про те, що Ісус Христос має моц над звишнатуральними силами. І сьогоднішнє оздоровлення підкреслює ту ж саму думку. Бо не глядячи на те, що Господь показує свою владу над звишнатуральними емоціями, його учні устяж не здогадуються, хто він такі. І навіть кажуть, запитують один одного, хто він такий, що і вітри, і море слухаються його. І ось у сьогоднішньому Євангелії Господь якраз і намагається нам відказати на це питання, хто він такий. Ось це його вираз. Что легче сказать, отпускаются тебе грехи, ті сказать, устань и ходи. Гэта питання провокує до мислення його слухачов. В принципі, відавочно, що і тое сказать вельми тяжко. Оздоровлять человека и отпускать грехи насамрэч може тільки Бог. І Господь гэтым питанням якраз открывае своим слухачам, хто ён такі, адказвае на гэтае пытанне, хто ён такі, што ён з'яўляецца Богом. Другі момант, на які я хацеў бы звярнуць вашу увагу, гэта ўзаемасувязь. Ўзаемасувязь пакаяння, навяртання з аднаго боку чалавека і аздараўленне, фізычнае аздараўленне. Сапраўды, здароўе чалавека фізічнае наўпрост звязана з здароўем духоўным. І сённяшнія псіхолагі і псіхіятры гавораць пра псіхасаматычны стан чалавека, пра тое, што нейкія думкі і перажыванні, эмоцыі і пачуцці яны ўплываюць на наш стан фізычны, на наш псіхасамастычны стан. Аднак і псіхолагі, і псіхіятры яны не былі піянерамі ў гэтай справе. Яшчэ раней, яшчэ айцы пустыні заўважылі гэта. Яны казалі, што нашыя думкі ўплываюць на наш унутраны стан. А некаторыя з іх, напрыклад, Евагрый з Понту або Евагрый Пантійскі, ён ввогуле выдзеліў, сфармуляваў 8 благіх думак. Што гэта за думкі? Абжорства, распуста, хцівасць, сум, гнеў, роспач, славалюбства і пыха. Я не буду наўмысна распавядаць пра ўсе гэтыя благія думкі, хачу толькі вашу увагу звярнуць на 3, такія найбольш распаўсюджаныя ў сучасным свеце, якія выклікаюць, можна смела сказаць, спаралізаванне чалавека сучаснага. Гэта гнеў, распуста і роспач. Паглядзіце, сённяшні чалавек, ён вельмі лёгка атрымлівае тое, што хоча, літаральна клікаючы 1 ці 2 прыціскі на клавіатуры. Мы можам замовіць
піцу, нейкую ежу, зрабіць закупы праз інтэрнэт. Калі штосьці ідзе не па-нашаму, гэта выклікае наш гнеў, гэта выклікае нейкую фрустрацыю, сум. Сум – гэта другое, пра што я хацеў вам расказаць. Паглядзіце, чалавек сучасны пакутае ад дэпрэсіі. Дэпрэсіі паралізуюць сучаснага чалавека. А дэпрэсія – гэта нешта іншае, як сум у разуменні монахаў пустыні. І ўрэшце распуста. На жаль, яна укрочыла ў жыццё сучаснага чалавека, асабліва праз інтэрнэт. Розныя грахі, звязаныя з парнаграфіяй, яны паралізуюць чалавека вельмі часта. Стан чалавека ў граху няшмат чым адрозніваецца ад стана спараліжаванага, пра якога мы сёння з вами пачулі. Дарагія браты і сёстры, сябры, давайце уключымся у змаганне, духоўнае змаганне. І што гэта за змаганне? Айцы пустыні бачылі якраз змаганне ва уменні абыходзіцца са сваімі думкамі. Калі мы будзем за імі сачыць, аддзяляць дрэнныя думкі, то, напэўна, і нашае здароўе яно палепшыцца. Будзе добрым не толькі нашае унутранае, духоўнае самапачуцце, але таксама самапачуцце і фізычнае. Жадаю ўсім нам гэтай унутранай цэласнасці. Хай Господ нас на гэта благаслаўляе. Амінь.